Казка «Копейка». Было гэта у нашай вёсцы Мацеевічы. Бедны кум пазычыў у багатага кума копейку. Прайшло некалькі часу, і прыйшоў багаты кум да беднага кума, каб ён аддаў копейку. А ў яго яе не было. Спужаўся бедны кум, што ідзе па доўг багаты, і ускочыў даўжнік у яму. Багаты кум убачыў, што ён схаваўся, і давай думаць, як абхітрыць даўжніка. Па суседству у гаспадароў быў бык. Ён такі барушчы, усе яго баяліся. Багаты кум падыходзіць да ямы, дзе сядзеў бедны кум, і давай мычаць, тупацець, наганяць страху. Бедны кум пачаў крычаць і адганяць яго. А багаты кум кажа: «Вылазь з ямы па-добраму і аддай копейку». І ў адказ пачуў багаты кум, што ў яго няма копейкі. Просіць, каб пачакаў яшчэ трохі. Скора аддам. Прайшло яшчэ некалькі часу, і зноў багаты кум ідзе па доўг. Бедны кум кажа жонцы: «Давай скажам яму, што я памёр». Так і зрабілі. Лёг ён на тапчан, злажыў рукі і закрыў вочы. Падышоў багаты кум да нябожчыка і даў яму свечку запаленую ў рукі. Трымаў ён яе, пакуль дагарэла. Воск стаў капаць на рукі. Бедны кум не вытрымаў і ускочыў з тапчана. А багаты кум кажа: «Аддай копейку». «Пачакай, пані, няма чым аддаць». Пайшоў багаты кум ні з чым. Доўга думаў бедны кум, як абхітрыць багатага кума. І кажа жонцы: «Зраблю я труну і лягу ў яе. А вы пастаўце ў касцёле на цэлую ноч, а я тым часам вылязу з труны і лягу пустую. А вы пахаваеце першую труну, каб видели людзі, што я ляжаў у ёй». Так жонка і зрабіла. Багаты кум даведаўся пра ягоную хітрасць і схаваўся ў касцёле за алтаром. Наступіла ноч, і раптам на касцёл напалі зладзеі і абакралі касцёл. Пачалі дзеліць грошы і рэчы. Адна рэч аказалася залатой. Як падзяліць? Думалі, гадалі, і нарэшце адзін кажа: «Хто адным махам рассячэ труну, таму і рэч дастанецца». У гэты момант устае з гроба бедны кум і кажа: «Вставайте вшысткі змарлыя, бэнзам жывых зладзеў скура драць». А багаты кум з алтара: «Аддай копейку». Спужаліся зладзеі і паўцякалі. Пакідалі не толькі касцёльнае, але і сваё. Касцёльнае палажылі кумы на месца. Багаты кум кажа беднаму: «Ну вось, нарэшце, забяру сваю копейку». «Куме, аддай копейку». Злодзей адважыўся і падышоў да дзвярэй паслухаць, што яны ўмерлыя робяць. Паслухаў і кажа: «Уцякайма, бо там столькі мёрлых, што не хваціла і па адной копейцы». І паўцякалі. Бедны кум кажа багатаму: «Няма копейкі. Зладзею засталася добрая шапка. Бяры за копейку». Вось так і расчытаўся бедны кум з багатым. Яму шапка, а бедны кум не вінен яму больш копейку.